яна ўвяла беларускую мову як мову гэта маёнтка. Все службоўцы павінны былі па-беларуску гаварыць. Яна падаравала дыаментавае калье на беларускія патрэбы. Атрымліваецца больш за 500 000 сучасных даляраў. Нарадзіўшыся да паўстання Каліноўскага, памерла ў апошні год другой сусветнай вайны. Цяпер у нас Магдалена Радзівіл. Магдалена Радзівіл – гэта сведчанне таго, што ў беларускім нацыянальным адраджэнні удзельнічалі, як мы ўжо гаварылі, і прадстаўнікі арыстакратыі, якія спачатку былі як бы такімі патрыётамі Літвы, а потым зрабілі свой выбар, зрабіліся беларускімі патрыётамі і прадстаўнікі Радзівілаў. Ну, Магдалена Радзівіл, яна Радзівіл па мужу, але і такія патомныя Радзівілы, і Друцкія, Скірмунты, Вайніловічы. От у час таго перапісу 1897 года, першага перапісу ў Расійскай імперіі, называлі сваёй роднай мовай беларускую. Магдалена Радзівіл, мы бачым яе такую юную, яна паходзіла таксама з шляхецкага роду, ну не проста шляхецкага, з графскага роду, славутага Завішаў. Завішаў Тізгайлаў, прадстаўнікі якога займалі высокія розныя пасады ў часы Вялікага княства Літоўскага. Нарадзілася яна ў Варшаве, але дзяцінства правяла в Ігуменскім павеце. Там былі родавыя маёнткі, Жорнаўцы і Кухцічы. Кухцічы – это цяпер Уздзенскі раён. У Кухцічах праходзіла гэта яе дзяцінства. А бацька быў такім літвінскім патрыётам, яшчэ да беларускасці ён як бы не ўзняўся, але такім быў археолагам-аматарам, часта браў яе на раскопкі. І вот якраз такія патрыятычныя, скажем, матывы яна ўспрымала найперш ад бацькі, таму што маці яе была польскай арыстакраткай, касмапаліткай, графіня такая квілецкая ад нараджэння, і яна захаплялася французскай культурай і ангельскай, і у Магдалены было две гувернанткі, англійская і французская. І вот яны, значыць, выхавалі ў яе павагу, цікавасць да гэтых культур, і на бліскуча на гэтых абедзвюх мовах гаварыла. Ну і першым яе мужам быў граф Красінскі, які быў нашмат за яе старэйшы. Гэтых Людвік Юзеф Красінскі, польскі арыстакрат. Я ўжо не памятаю дакладна, на 20 з нечым гадоў ён быў старэйшы, але вельмі быў закаханым, і яна яму адказала на гэта пачуццё, выйшла замуж, стала графіняй Красінскай. Ну і ён рана памёр, у яе быў другі шлюб, пасля чаго яна атрымала прозвішча Радзівіл, і другім мужам быў Мікалай Радзівіл, пляменнік Нясвіжскага, это ардыната, уладальніка это Нясвіжа, Антона Радзівіла. І гэты шлюб выклікаў такія пратэсты у нават публікацыі, там зневажлівыя у польскай прэсе, таму што вот это вот польскія колы арыстакратычныя выказвалі незадавальненне гэтым шлюбам з вельмі багатай удавой, якая па гадах могла б маці быць свайго мужа. Значыць, Мікалай Радзівіл, я другі муж, нарадзіўся у 80-м годзе, а Магдалена у 1861. Ну, але, тым не менш, яны былі аднадумцамі, яны яшчэ пазнаёміліся пры жыцці гэтага першага мужа, графа Красінскага, калі яна падарожнічала па Еўропе, але загінуў неўзабаве другі муж у 1914 годзе, у першы год этой сусветнай вайны. І што цікава, што адпеваць яго яна запрасіла ксяндза такога Александра Астрамовіча,
Ён быў вядомы таксама як паэт Андрей Зязюля, аўтар такога рэлігійнага гімну, аднаго з рэлігійных гімнаў беларускіх, Божа, што калісь народы на асобкі падзяліў. Ну і на той час Магдалена Радзівіл была ўжо перакананай такой вот дзеячкай беларускага адраджэння. Яна жыла пераважна ў сваім маёнтку Кухцічы, паўтараю, што это Уздзеншчына, цяпер там нават там парэжскія палаца захаваліся. Значыць, яна ўвяла беларускую мову як мову, значыць, такую дзяржаўную, умоўна кажучы, мову гэтага маёнтка. Все службоўцы павінны былі па-беларуску гаварыць, і яна гаварыла таксама натуральна з імі і з селянамі. Вот. А яе менскі дом, ён быў такім прытулкам заўсёды для ўсіх дзеячоў вядомых беларускага нацыянальнага адраджэння, і там бывалі і ў Кухцічах, і ў гэтым доме, і ў Менску, і Вацлаў Івановскі, Іван Луцкевіч, Антон Луцкевіч, Роман Скірмонт, яшчэ адзін прадстаўнік нашай арыстакратыі, які падтрымаў беларускае нацыянальнае адраджэнне. Ну, Магдалена Радзівіл найперш, яна адчыніла ў Кухцічах беларускую школку, але найперш яна засталася як мецэнатка. Вот, у нашай гісторыі таго часу. Яна фундавала газету «Беларус», якая выходзіла ў Вільні, ахвяравала немалыя сродкі і на нашу ніву, хоць все-таки была большай прыхільніцай такіх правых такіх поглядаў, в адрозненне ад такога, ну, скажем, левага грамадоўскага кірунка нашай нівы. Фундавала і выдавецтва «Загляне сонца ў наша ваконца». І от калі вы згадаеце, можа быць, вокладку першай кнігі Максіма Богдановича, яна потым факсімільна выходзіла, вот, уже ў наш час, то на гэтай вокладцы, на этой кнізе «Венок» змешчаны герб завісаў лебедзь. Не выпадкова, таму што гэтая кніжка, адзіная прыжыццёвая кніжка Максіма Богдановича, наша геніяльна, выйшла на сродкі таксама Маріі Магдалены Радзівіл. В 1917 годзе яна зрабіла самае вялікае сваё ахвяраванне. Яна падаравала дыяментавае калье на беларускія патрэбы, а больш канкрэтна яна хацела, каб у Рыме адчынілася беларуская уніяцкая грэка-каталіцкая калегія для нашых падрыхтоўкі нашых святароў уніятаў. Да, уніяцкая царква, памятаеце, была спляжана расійскімі каланізатарамі, але вот яна верыла ў яе адраджэнне. Ну і гэта калье было ў 1924 годзе, там дэтэктыўная гісторыя і даволі цёмная. Яно было прададзенае ксяздзом Фабіянам Абрантовічам, які лічыцца такім рэлігійным дзеячом. Вот. Ну, оно было не зусім на мэтава прададзена, але прададзена оно было за 15 000 амерыканскіх даляраў. Да? Вот. І я паспрабаваў сёння перавесці 15 000 тагачасных амерыканскіх даляраў у сучасныя. Атрымліваецца больш за 500 000 сучасных даляраў. Вот это вот. Так што вот, уявіце сабе, якое это было ахвяраванне. Ну і яна потым вымушана было пакінуць у тыя рэвалюцыйныя гады, і рэвалюцыйныя, там крывавыя, акупацыйныя, пакінула радзіму, жыла в эміграцыі ў Польшчы, Літве, потым у Нямецчыне, а з 1932 года жыла ў Швейцарыі, таму што не ўспрыняла там нацысцкую ідэалогію, якая запаноўвала ў Нямецчыне, і нават нарадзіўшыся яшчэ да паўстання Каліноўскага, памерла ў апошні год другой сусветнай вайны. Значыць, 84 гады яна пражыла. Вот. Ну, трэба беларускам жыць доўга, чаго я ўсім прысутным жадаю таксама, і даўжэй за Марію Магдалену, хаця ў тыя часы это таксама быў такі вельмі паважны век, і яна хацела быць пахаванай на радзіме, пакінула гэтае жаданне ў сваім запавеце і
у 2017 годзе яе вот гэта мара здзейснілася, мара яе апошніх гадовы дзён, і яе прах быў перавезены ў Беларусь. Спачатку ён захоўваўся ў чырвоным касцёле святых Сымона і Алены, а потым праз год быў у 18 годзе перапахаваны ў касцёле святого Роха на Залатой Горцы, дзе там цяпер, вот, калі мы вернемся, зойдзем туды, убачым гэту мемарыяльную шыльдачку ў сцяне, што тут спачывае прах Марыі Магдалены Радзівіл, шчодрай фундатаркі беларускага нацыянальнага адраджэння.